Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Мой сённяшні суразмоўца напісаў адным са сваіх артыкулаў, цытую: «Ты абавязаны чытачам за тое, што яны падаравалі табе свой час свайго жыцця, аднятыя ў чагосьці, магчыма, важнейшага за твае творы. Тады яны палюбяць цябе і ніколі не здрадзяць. Ці не гэта ўзнагарода для пісьменніка?» Так лічыць мой сённяшні суразмоўца, беларускі паэт, празаік, перакладчык Мікола Адам. Вітаю вас, Мікола. Добрый дзень. Мікола Адам, беларускі паэт, празаік, перакладчык. Нарадзіўся ў Ставцоўскім раёне Мінскай вобласці, аднак да 1992 года жыў у Казахстане. Скончыў філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта і факультэт культуралогіі Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва. Працаваў грузчыкам, загадчыкам пастановачнай часткі ў мінскім тэатры студыі кінаакцёра, рэжысёрам палаца культуры, стыль-рэдактарам, у выдавецтвах мастацкай літаратура і рэгістр, друкуецца ў літаратурна-мастацкіх і перыядычных выданнях, выступае з крытычнымі і літаратуразнаўчымі артыкуламі, аўтар кніг паэзіі «Калыханка для каханай», «Вайна, прыдуманая мною», «Прозай кожнаму свой ад», «Шоўк», «Гульня ўяўлення», раманаў «Мыла», беларускі раман, «Прывітання, Даша», перакладае з украінскай мовы. Ну вось, калі мы загаварылі пра пераклады з украінскай мовы, якраз вот, дарэчы, пагаварыць пра тую паездку, з якой вы толькі што вярнуліся, я гляжу, не з пустымі рукамі. Вы пабывалі в Украіне, і вось падзяліцеся ўражаннямі пра вот гэтую паездку. Я закоханы в Украіну, не просто таму, што яна ёсць, эта краіна, а магчыма, такі зов крыві, таму што больш украінец, чым беларус. Абодва мае дзеда з Украіны. Адзін з Львова, іншы з Крапіўніцкай вобласці. Адзін герой вайны, а другі рэпрэсіраваны. І маці моя нарадзілася в Украіне, а бацька па пашпарту беларус, калі савецкія пашпарты былі, я яго пытаю аднойчы, калі зацікавіўся гэтым, асабліва пасля падзей 2014 года, мне ўвогуле неяк як штуршок такі адчуў да менавіта Украіны, такія цёплыя пачуцці, адчуванні і такі пазыў, што мне трэба туды ехаць. І вот якраз у той час я пачаў цікавіцца ёй больш грунтоўна. І таму вот у бацькі і запытаў. Высветлілася, што ён нарадзіўся в Крылафінску ад маці беларускі, якая была родам з Мікалаеўшчыны, але па-за шлюбам, таму што яны не маглі на той час пажаніцца. Таму я просто не мог не паехаць туды. Але ўсё пачалося. Ну, дарэчы, ты ж паехаў не просто так, таму што зоў крыві і то, што ты украінец. Ты паехаў з творамі на беларускай мове туды. Так, але спачатку была предгісторыя. Спачатку з'явілася ў маім жыцці Марія Вайна, прыкарпацкая пісьменніца, кінасцэнарыстка, якая пазнаёмілася са мной у соцсетцы. Мы пачалі з ёй перапісвацца, і пачалося ў нас такое абаюднае супрацоўніцтва. Я пераклаў яе навелы на беларускую мову, іх надрукавалі в часопісе «Полымя». А яна пераклала мае вершы і запрасіла, в Украіну. І потым Марія Вайна зрабіла з тых вершаў, якія яна пераклала, якія ёй спадабаліся. Яна зрабіла кніжку. Эту кніжку выдалі в Івано-Франковску пры непасрэдным удзеле мэра Івано-Франковска і Евгена Барана, які запачаткаваў серію. Такую вот в этой серии выйшла кніжка. Но тым не менш, гэта была паездка беларускага паэта, беларускага перакладчыка, бо ты там чытаў і беларускія вершы, беларускія творы. Так, это было
По-любому я застаюся беларускім пісьменнікам, што бы ні здарылася і дзе б я не быў в жыцці і па жыцці. Гэта застанецца назаўжды тое, што беларускі пісьменнік, нягледзячы на тое, што маю украінскія карэнні. Ну вось я паглядзеў, што вот гэты медаль, гэта дыплом лаўрэата міжнароднай літаратурнай прэміі «Сад божественных пісень». Ну вот гэта што такое? Это вот за книжку, якую выдали в Украине під лацканамі споменів. Ну, давай вернемся все-таки до беларускай літаратуры. Мужчына ніколі не піша так адкрыта, як жанчына, ніколі не прызнаецца праз паэзію. У той жа час з украінскай мовай ты бярэш жаночыя творы. Паэзія ў жанчын, яна больш моцная за мужчынскую, потому што яны не притваряюцца, жанчыны не притваряюцца в паэзіі. Яны могуць притварацца ў жыцці, але в паэзіі яны дуже адкрытыя, дуже шчырыя. А мужчыны такімі не бываюць. Мужчыны заўсёды граюцца. Мікола, большасць кніг, скажем, не папяровым выглядзе, а ў электронным варыянце. Я разумею, што, канешне, можа быць, папяровую кніжку часам выдаць і цяжэй сёння, а ў сеціве лягчэй размясціць. Ну, можа быць, з другога боку, і папулярнасць можна атрымаць у сеціве большую, і чытачоў займець больш. Магчыма, дзеля гэтага я і выдаваў электронныя кніжкі. Ну, хацелася, да, каб мяне пачулі, каб мяне чыталі. Кожны пісьменнік хоча, каб яго чыталі. Я не паверу ніводнаму, хто будзе казаць, што я пішу. Просто таму, што я пішу, мне не важна, ці будзе мне чытаць, ці не будзе. Важна. Можна потым это казаць, калі ты ўжо там масціты, калі ты ўжо класік, і можна там самім сабой гуляцца ў тое, што мог бы я і пісаць просто так, і в стол. І гэта галоўнае, што я пішу, галоўная творчасць, а вынік ужо не важна. Але калі не будзе выходзіць твой роман, твоя аповесць, твоє апавяданне ці верш, то тады навошта тады было это все рабіць? Хто это пачытае? Ну да. А вось твой чытач, вот ты бачыш свайго чытача, адчуваеш свайго чытача? Асноўныя мае чытачы гэта зноў-такі жанчыны. Ну вось так. Гэта мне падабаецца. Тым не менш, вот пагаворым пра тое месца, дзе ты жывеш, і не проста так я пра гэта гавару, таму што гэта Мікалаеўшчына, гэта месца, якое асвечана, скажам, творчасцю Якуба Коласа. І не толькі Якуба Коласа. Там Мікола Маляўка жыве, калі прыязджае на летні перыяд. Ён мой сусед, ён жыве праз дарогу ад мяне. Ну вось такі аўра і подых вот месца Мікалаеўшчыны ты адчуваеш? Магчыма, калі б мы жылі в іншай мясцовасці, калі прыехалі з Казахстана ў Беларусь, наўрад ці б я пісаў. А тое, што это земля Якуба Коласа, тое, што мы жывем на вуліцы Якуба Коласа, тое, што я вучыўся в школе, які пабудаваў Якуб Колас, і я пачаў пісаць па-беларуску. Прычым першы год, калі мы прыехалі з Казахстана, з рускамоўнай школы, рускамоўнае асяроддзе, і адразу трапілі ў беларускамоўнае асяроддзе, беларускамоўную школу. Вот, было цяжка. Я проста вывучаць сам, таму што атрымліваў спачатку адны двойкі. І пачаў чытаць. Пачынаў я, вядома, з Якуба Коласа «Наростаных новай зямлі». Вот. І хутчэй за ўсё гэта паўплывала на тое, што я пачаў пісаць увогуле і па-беларуску. І потым я паступіў на беларускую філалогію. Ну вось, дарэчы, у тваім рамане, як ён называецца, дзе ты апісваеш сваё казахстанскае дзяцінства? І прыдбаў гэты дом. І прыдбаў гэты дом. Ты вот хораша там напісаў пра вот сваё вяртанне ў Беларусь, пра тыя адчуванні. Ты адчуваеш сябе беларускім пісьменнікам? Чаму? Беларусь стала для мяне не тое, што радзіма, але усім, што я маю,
в житті. Я абавязаны Беларусі. І таму я выключна беларускі пісьменнік і больш ніякі. Ну, акрамя вот творчасці, скажем, паэтычнай і празаічнай, ты яшчэ аўтар крытычных матэрыялаў, рэцэнзій і гэтак далей. Вот што табою рухае вот пры жаданні пісаць такія крытычныя матэрыялы, рэцэнзіі? Хутчэй за ўсё жаданне такое падзяліцца сваім захапленнем ад прачытанага, таму што я з вялікай павагай адношуся да кожнага аўтара. Якая б кніжка там не была, дрэнная ці выдатная, дзе тая мяжа дрэннай кніжкі ці не дрэннай. Я ведаю, што такое пісаць, я ведаю, як гэта цяжка. Я ведаю, як гэта цяжка не толькі фізічна, але і маральна, калі цябе не падтрымлівае абсалютна ніхто, асабліва калі ніхто не падтрымлівае, а ты хочаш пісаць. І таму я стараюся пра тыя кніжкі, якія пішу, падтрымаць аўтара. Калі ёсць нешта недакладнае, калі ёсць нешта такое, што перашкаджае насалоджвацца, можна сказаць, словам, то я пра гэта таксама пішу, але без усякіх тых самых наездаў ці павучэння ці яшчэ нешта. Ну, нельга нікога вучыць пісаць, ён сам разумее. Не павінен разумець, як Акуджава пісаў некалі, кожны піша, як ён дыша. Наша апытанка да тых гасцей, якія прыходзяць да нас, вот працягне такую фразу «Беларусь гэта». Гэта тое, да чаго варта імкнуцца, чаго не хапае. Это, можна сказаць, сэрца Беларусь для мяне. Культурныя з'явы, на твой погляд, якія будуць запатрабаваныя, скажам, праз 100 гадоў? Ну, навряд ці кніга знікне. І тое, што зараз эти электронныя кнігі нібыта запатрабаваныя, то это ненадоўга і не назусім. Это паказвае прыклад Европы і Амерыкі, дзе электронная кніга ўжо не актуальна і людзі вяртаюцца да папяровай кнігі і пісьменнікі пішуць 600-800 старонкавыя раманы, іх чытаюць, застануцца кнігі, застанецца тэатр, застанецца кіно. Ось якія 3, скажам, кнігі, якія, на твой погляд, варта прачытаць кожнаму беларусу, і што ты зараз чытаеш? Прачытаць варта «На ростанях новую зямлю» Коласа, «Людзі на балоце» Мележа і «Неаднойчы забіты» Владислава Рубанова. Я лічу, это найбольш шыкоўныя творы беларускай літаратуры. А што зараз вот? А читаю я зараз украинское автора репрессированного Евгена Плужника роман «Недуга». Ну вось, а калі раптам была б такая магчымасць сустрэцца з выбітнай гістарычнай асобай, з якой бы беларускай асобай з гісторыі Беларусі вы б хацелі сустрэцца і маглі б сустрэцца? Дуже хацеў сустрэцца з князем Богуславом Радзівілам. Мне дуже падабаецца асоба Д'Артаньяна. Не сапраўдного Д'Артаньяна, а то, які Дюма придумал. І Богуслав Радзівіл – это наш беларускі Д'Артаньян. Ну і апошняе пытанне. Што для вас беларуская мова? Я працытую украінскую пісьменніцу і фотамастачку Мар'яну Сурмачевску. Мне спадабаліся проста яе словы пра мову. І я лічу, што беларуская мова, як і украінская мова, это душы размова. Душы размова, так? Ну што ж, дзякуй за гутарку, жадаю творчых поспехаў. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшнім маім суразмоўцам быў паэт, перакладчык, літаратурны крытык Мікола Адам. Усяго найлепшага, да пабачэння, да новай сустрэчы.